вероломное нападение Израиля при поддержке Соединенных Штатов Америки на Иран нам понятно и неприемлемо. Лукашенко асудзіў удар па Іране, але зрабіў гэта толькі праз 3 дні. Пры гэтым ён назваў забітага Хаменеі гуманістам. Еще раз примите мои соболезнования. Але чаму так позна? Палітолог Валер Карбалевіч тлумачыць. Лукашенко апынуўся паміж некалькімі інтарэсамі адразу. Трэба не адрывацца ад пазіцыі Расіі, дэманстраваць салідарнасць з Іранам, не сапсаваць кантакты з Вашынгтонам і пры гэтым захаваць добрыя адносіны з Аманам і Эміратамі, дзе Лукашенко рэгулярна адпачывае. Гэтыя супярэчлівыя задачы адбіліся на дзеяннях беларускіх уладаў. Спачуванні першым накіраваў спікер парламента Ігор Сергеенка. Потым да іранскага пасла прыйшоў намеснік міністра замежных справаў. І толькі потым сам Лукашенко ўсё ж сустрэўся з дыпламатам асабіста. Навошта патрэбныя былі папярэднія крокі, незразумела. Не засталіся ў баку і дзяржаўныя прапагандысты. Рыгор Азаронак і Людміла Гладкая принесли кветки до портрета Хаменеи. Это просто бесчеловечный какой-то сатанинский акт жестокости, насилия. Его нельзя ничем оправдать. Пры гэтым тыя самыя прапагандысты папярэджвалі. Трамп спачатку вядзе перамовы, а потым знішчае, як здарылася з Мадура, як здарылася з Хаменеі. Але пасля такіх заяў прапагандыстаў сустракацца ізноў з прадстаўнікамі Трампа крыху дзіўнавата, кажа Валер Карбалевіч. Увесь час такая непаслядоўнасць. Беларускія ўлады спрабуюць дагадзіць усім адначасова, але атрымліваецца не вельмі ўдала.